Добрый день, шановне господарство, добрый день, шановні сябры. 5 подеев от Вячеслава Сивчика и я, Вячеслав Сивчик. Мы будем казать про 7 дней с 10 по 16 жнивня включно. Я пропоную наступные 5 подеев. 12 жнивня день народження Миколи Статкевича. 16 жнивня перемови на Алясці поміж президентом США Дональдом Трампом і керівником РФ Путіним. 12 жнивня оголошено рішення об депортації з Польщі 57 українців і 6 білорусів, які удільничали в безпорадках 9 жнивня на концерті Макса Коржа в Варшаві. 13 жнивня – День пам'яті Якуба Колеса і 15 жнивня – День пам'яті Левона Борозни. Шановні сябри, 12 жнивня 1956 года на Случине в семье белорусских наставников народился самый ведомый белорусский политик, лидер оппозиции, политвязень Микола Статкевич. И он стал ведомым всей Беларуси в часы ГКЧП, коли будучи офицером советской армии, и он вышел спочатку з СМІ, а після на мітинг на площі Незалежності, де закликав солдат і офіцерів Советской армії не виконувати злочинні загады ГКЧП. Ніхто ще тоді не ведав, чим це все закончиться, і цей крок мог привести до того, що Статкевича, коли перемогли би реваншисти, могли просто розстріляти. Після гэтага ён вельмі шмат што зрабіў для Беларусі. Нагадаю, што ён быў лідерам беларускага згуртавання вайскоўцаў, вельмі сур'ёзнай арганізацыі 90-х гадах, і з'яўляецца лідерам беларускіх сацыял-дэмакратаў і беларускага нацыянальнага кангрэса. На вялікі жаль, дзень народзінаў Міколы Статкевіча ён практычна зноў-такі не быў свядомасці беларускай грамадскасці, свядомасці беларускай дыаспоры. Это вельмі кепска. Таму што ніколі б не было такой катастрафічнай сітуацыі з Беларусі і з беларусамі, як сёння, калі ў 2020 годзе не адбылася проста здрада апазіцыі, здрада в тым ліку персанальна Міколы Статкевічу, калі тыя прынцыпы, за якія змагаўся і змагаецца, спадзяюся, Мікола, яны былі заменены на патрэбную для Москвы рэч, так званыя выборы в краине, где выборов быть просто не могло. Хотел бы нагадать, что лидер белорусской оппозиции Павел Северинец и Микола Статкевич лето 2020 года провели в концлагере на Крестина, где их катовали, и после этой репрессии обрынутся и террор на весь белорусский народ. Их это не подкова. Хотел бы нагадать, что уже давно, больше года тому назад, публично было поставлено питання, де Микола Статкевич, было патрабаванне от Лукашенко, его показали. Вы ведаеце, шмат адбылося розных падзеяў, але ж злачынны рэжым так і не показал Миколу Статкевича, які сапраўды з'яўляецца беларускім Нельсоном Манделам, бо колькі ён правёў за кратамі, гэта вельмі і вельмі шмат для любого палітыка, асабліва улічваючы, в якіх умовах людзі знаходзяцца ў лукашэнкаўскіх вязніцах. Калі Статкевіча выпусцілі ў 2015 годзе, на радаўніцу ён паставіў крыжы в памяць свайго роднага дзеда, які быў забіты слуцкім НКВД падчас камуністычных рэпрэсій. Микола Статкевич, як і шмат які беларусы, не ведает месца пахавання сваіх родичаў, знішчаных камуністычнымі рэпрэсіямі. Таму гэтыя крыжы ставіліся ва всех тых месцах, дзе злачынная сістэма НКВД расстрэльвала беларусаў пад Слуцкам. Я быў на гэтым мерапрыемстве. Я зразумеў, чаму, выйдя ўжо в 21 стагоддзі на свабоду, Микола Статкевич ставіў крыж памяці па ўласнаму дзеду. Таму што тая банда, якая знішчала ў 20 стагоддзі беларусаў, яна працягвае знішчэнне нашага
народа і цяпер. І я вельмі спадзяюся на беларускі цуд. Я вельмі спадзяюся, што Мікола Статкевіч выйдзе з лукашэнкаўскай вязніцы і што людзі все-таки зразумеюць, што Беларусь мусіць быць вызвалена. І вызваліць гэта могуць толькі людзі, якія самой Беларусі. Прыгадваем абавязкова Міколу Статкевіча. Не можна быць только плыть в тых ГБшных наративах, которые накидывают белорусскому народу. И вот как раз одна из самых светлых постасей, якая перешкажае лукашэнкаўскай банды до конца знішчыць Беларусь, гэта і з'яўляецца Мікола Статкевіч. Вельмі шчыра скажу, 100 ляд, 100 ляд, 100 ляд Міколе Статкевічу. Жыве Беларусь! Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, запрашаю 23 жніўня, суботу, о 12 гадзіне да Катынского помніка на пляцы Замковым, дзе мы ушануем памяць ахвяраў в агульнаеўрапейскі дзень ушанавання памяці ахвяр сталінізма і нацызма. Будзьма разам о 12 гадзіне 23 жніўня, субота, Катынскі помнік в Варшаве. Прыходзьце. Свой да свайго па свае. 16 жніўня адбылося тое, што ніхто не прагназаваў яшчэ зусім нядаўна. Гэта перамовы паміж Дональдом Трампом і Владимиром Путиным. Адразу скажу, што я лічу, што гэта магчымая будучая катастрофа. В пэўнай ступені гэта ёсць прызнанне рэваншысцкіх ГБшных сходніх рэжымаў. І в гэтым якраз мусіць быць сэнс тэлефанавання Дональда Трампа злачынцу Александра Лукашэнку, які гэта адбылося напередадні, якраз перед самим саммитом, калі уже Трамп летел на Аляску. І вельмі слабае суцішэнне, што надрукавана пра вязняў, пра палітвязняў, хаця амерыканцы пішуць пра вязняў. Напісана чамусьці, што 16 вязняў уже вызвалена, не ведаю, адкуль знікла гэтая лічба, і што размова ідзе пра 1300 вязняў. Хаця саміх палітвязняў у Беларусі значна больш, рэч палічана толькі 1100 чалавек па версіі Весны і крыху больш па версіі дысідэнтаў Бай. Чаму названа гэтая лічба, невядома. Вы ведаеце, што з менскага боку уже адклікнулася прэс-секретарка Лукашэнкі, якая сказала, што праца в этом кірунку ідзе. Словы пра Лукашэнку, яны абсалютна недапушчальныя, якія карыстаецца амерыканскі прэзідэнт. І на вялікі жаль, гэта все цалкам узаконівае не злачынцу Лукашэнкі. Ён як был нелегітимны, но все равно застанецца. Гэта все узаконівае той тэрор, штодзённы тэрор супраць беларускага народа, які адбываецца в Беларусі з 2020 года. Самі же перамовы паміж Путіным і Лукашэнкам міністр замежных спраў Чэхіі назваў новым мюнхенскім зговорам. Гэта не зусім так, таму што будзе далей, мы не ведаем, баюсь, што не ведае гэта ніхто. І толькі будучыня адкажа, што адбывалася в Алясцы, на перамовах в Алясцы. Не буду, як іншыя, спрабаваць зрабіць выгляд, што я знаю, аб чым яны дакладна дамаўляліся, не дамаўляліся. Вы все бачылі, што прэс-канферэнцыя, якая была праведзена па выніках перамоваў, показала, што угоды няма. Быў скасаваны абед, хаця ён быў в раскладзе. І будуць зараз перамовы паміж Америкой и Украиной, паміж Америкой и Европой, потому что
тыя патрабаванні, якія ставіць Путін, яны дастаткова незменныя. Это спроба пашырыць территорию Российской империи, вот чему война, вот чему агрессия. И за эту агрессию натурально несе отказность Владимир Путин. А лишь война уже ведется 3,5 годы, шмат кто от этой войны стаміўся. И тому спробы спыніць войну это натурально добра. Я не хотел бы, каб война спынілася. Але калі Россия захопіць яшчэ кавалак Украины, тую частку Донецкой области, якую она не могла захопить на працягу некалькіх гадоў, ніякія гарантии, которые сегодня даются Украине, боюсь, что не будут иметь значения. Як пустой паперкой оказался Будапештский меморандум, где великие краины, в приватности Соединенные Штаты Америки и Великобритания, брали на себя отказность за вывод зброі з Украины, в тым ліку і за тое, што гэта незалежная дзяржава, якая мае свае межы, а межы Украины 1991 года. Між іншым, беларусы чамусьці забываюцца пра тое, што такое же пагадненне было адносна Беларусі, і мы мусім быць демократычнай незалежнай краінай. Всякие вот гэтыя саюзныя дамовы, саюзныя дзяржавы, яны таксама паказваюць, што на вялікі жаль подписи таких великих краинов, как США и Великобритания, под документами Будапешта 1994 года, яны никчемные. И это вельмі кепска. Тому, что будет далей, я не ведаю. Вельмі спадзяюся, что все-таки повтора Мюнхена не будет. И все-таки спадзяюся на то, что война, яна будет спынена и не на умовах Москвы. Тут, як не парадоксальна, я згоден з Хіларі Клінтон, якая з'яўляецца паслядоўным апанентам Трампа, якая заявила, што яна згодна вылучаць сама Дональда Трампа на Нобелевскую премію, калі толькі будзе мір без тэрытарыяльных паступак Украіны. Гэта, на вялікі жаль, вот гэты сказ, гэта рэальнасць, да чего давялі чалавецтва. Потому что вот эта бесконцая легализация бандитизма ГБшной банды, якая спочатку захопила владу в Беларуси в 1994 году, а в 2000 году уже в России, и она привела до того, что мало того, что забиты сотни тысяч людей, так агрессор, ён в певной ступени его спробуют умиротворить, забываючи, что агрессор все равно застанется агрессором. Что еще цікаво в этих перемовах, невідомо, яка буде роля Китая. Так атрымалася, что окромя Злучених Штатів Америки есть еще Китайская Народная Республика, яка мае вельмі великую вагу в свете. И мне вельмі хотелось, что хотя бы дзеля уратавання Украины супали зараз інтарэсы Трампа, Китая на гэтым этапе, и война была спынена, бо натуральна, что Путин эту войну спыняць не хоча. Размовы ідуць аб тым, што тэлефанаванне Трампа Лукашенко в першую чаргу это выклікана тым, што узгадняецца пытанне перамоўнай пляцоўкі наступнай, гэтай пляцоўкай может быть Менск. Я протестовал супраць того, каб Менск был пляцоўкай падчас Менска-1 и Менска-2, это всем вядомыя перамовы, якія веліся пасля того, як Россия уже распачала войну в Украине праз ДНР и ЛНР. Я тады казал, что гэта прынесе вельмі кепскія наступствы і свету і Беларусі, на вялікі жаль так і атрымалось. Вы бачите, якая жахлівая война сёння в Украине ведется. Вы бачите террор и репрессии в Беларуси. И так само я вельмі скептычна ставлюся до того, как перамовы по Украине адбываліся в Беларуси, потому что гэта дае новые козыры зноў-таки Владимиру Путину. На жаль, так закручена людоненавистная политика света, что в этой жахливой российско-украинской войне таксама
лічаць вінаватым і паневолены беларускі народ. Вы ведаеце, якая прапаганда Зеленскім ва ўкраіне. Таму, на вялікі жаль, вельмі была цяжкая сітуацыя да перамоў у Алясцы паміж Трампам і Пуціным. Гэтыя перамовы таксама не внеслі аніякай яснасці, бо што будзе далей, гэта залежыць толькі ад наступных дзеянняў, як на фронте. Там ситуация моцна не поменялася за кошт гэтых перамоваў, так расійскае войска паўзе по 10-20 квадратных кіламетраў ідзе акупацыі Украіны штодзень. І будзе чарговы раз вельмі кепская з'ява, бо я хацеў бы нагадаць, што Лукашенко ён уже кіруе 31 год у Беларусі, большую частку гэта тэрміна незаконна. І вось гэтыя падзеі дазваляюць бандзе Лукашенко узаконіваць тэрор супраць беларускага народа, што вельмі кепска. 12 жніўня прэм'ер-міністр Польшы Дональд Туск агучыў рашэнне польскіх уладаў о департацыі 57 украінцаў і 6 беларусаў як вынік канцэрта Макса Крыжа 9 жніўня. Я абсолютно не разбираюсь в творчестве Макса Крыжа, абсолютно не збираюся падтрымліваць тых палітыкаў, якія пачынаюць штосьці аналізаваць наконт ягонай музыкі, ягоных там песняў. Я памятаю, як Ласкавы май збіраў стадионы в Савецкім Саюзе, і навряд ці зараз хтосьці памятае песні гэтага Ласкавага мая, але ж там прыхільнікаў было вельмі шмат, тым ліку і паміж беларусамі. Я цудоўна разумею, што гэта субкультура. Я цудоўна разумею, што гэтая субкультура вельмі папулярная на постсавецкай прасторы, гэта зразумела. Канцэрт паказаў, што дастаткова вузкі па ўзросту гэта слой. Ён дастаткова спецыфічны, может быть, камусьці цікава было правесці аналіз тых людзей, якія захапленне творчасці Коржа. Але я зараз скажу пра іншае. От 9 жніўня 2025 года гэта была чарговая перамога, на вялікі жаль, Владимира Путина уже в Варшаве на стадионе Народовом. Потому что концерт Макса Коржа привел и не только до скандала в Польше, але ж да вельмі сур'ёзных наступствах в дачыненнях паміж Польшай і Украінай. Практычна это все на карысць толькі Москве, толькі Владимиру Путину. Гэта не выпадкова, потому что я хотел бы нагадать, что наогул межы рускага света Владимира Путина по расійскай мове. Вось. І натуральна, гэты канцэрт мусіў быць выкарыстаны і расійскімі спецслужбамі, он был выкарыстаны. Там хулиганство, якое было, яно, в принципе, традыцыйнае для розных маладзёвых акцый, не только маладзёвых. Прыгадайце, што адбываецца, калі адбываюцца футбольныя матчы, і не такое было, в тым ліку і в Варшаве. Але ж вот палітычны складнік, ён вельмі жахлівы. І што для меня абсолютно непрымальна, бо Макс Корж беларус, як не дзіўна, абсолютно себя показали не з лепшого боку, а в якости просто не просто корыстных идиотов, а просто идиотов. Такие дзеячы, якія ўзніклі пасля 20-го года, як Лібер і Прокоп'ев, якія хацелі штосьці ад канцэрта Коржа на карысць там Тихановской, сябе. Это было абсолютное глупство. Концерт Коржа — это явное перегортывание сторонки, вельмі жахлівая. І для меня абсолютно непрымальна, што гэтая творчасць, в першую чаргу, яна скіравана на грамадзян Украіны маладых, і якія знаходзяцца за мяжой. Потому что, напрыклад, в России той же Корж, ён не можа дзейнічаць. Все-таки не говорит, что там у него на сайте есть обвешаны нейкія канцэрты, але што яны адмененыя. В Беларусі ён практычна забаронены, хотя, может быть, пасля концерта 9 жніўня в Варшаве ён атрымает публику уже и там. Это словы Коржа «Остановите войну» — это дастаткова страшно.
Тому що війну просто так спинити немагчыма. Можна альбо каб Україна капітулировала, альбо каб був спинений агрессор Российской Федерации. Просто остановить войну. Это разброение Украины. И я хотел бы звернуть увагу, что про концерт казали и президент Польши, и премьер-министр Польши. Осудил деяния прихильников Коржа и посол Украины в Польше Василь Боднар. И это абсолютно не упадковано. Я как раз сказал про российскую мову, про русский свет. Это лежит на поверхне. А белорусам вось гэты канцэрт мусіць все-таки показать, як 5 гадоў тому назад выбарчы фарс рабіўся, тым ліку праз газпромаўскага кандидата, каб расійскія войскі пашлі в 22 годзе на Киев, так и концерт Коржа, хотел он ці не хотел, рабіўся для далейшего этапа гібридной войны. И не трэба казаць про другарадныя рэчы, и ни в якім разе нельга весь час вініцца за беларусаў. Калі казаць пра сам канцэрт, беларусы былі, але ж іх было дастаткова мала в параўнанні з тымі ж грамадзянамі Украіны, якіх было абсалютная большасць. Це такая, на вялікі жаль, рэчавіснасць. Калі гібридная вайна вядзецца на такім узроўні, што яна выкарыстоўваецца і розныя маладзёвыя субкультуры, і розных спевакоў, і розных палітыкаў. Бо Москва не адмовілась ад сваёй асноўнай задачы па знішэнню Беларусі, Украіны, Літвы, Польшы. Бо іхняя ідэалогія гэтага проста патрабуюць. І хочуць людзі гэтага ці не хочуць. Калі яны кажуць і спяваюць на той мове, якой катуюць сёння беларусаў лукашэнкаўская банда, калі яны спяваюць на той мове, якой гаворыць злачынец Путін, яны вельмі часта, нават несвядома, дапамагаюць вот гэтаму злачыннаму рускаму міру. А так быць не павінна. Дзень памяці Куба Коласа. Класік беларускай сусветнай літаратуры, вельмі вялікі его внёсак в тое, што беларуская нацыя ёсць, творы ягоныя чыталі, чытаюць і будуць чытаць маладыя і немаладыя беларусы. Вядома, што ён памер у 56 годзе, 13 жніўня. Але ж апошняе, што ён паспеў зрабіць, это накіраваць ліст да камуністычных сановнікаў абароны беларускай мовы, тому што беларуская мова знішалася і тады, знішаецца і цяпер. Для меня вельмі важны такі момант біяграфіі Куба Коласа, што ён быў палітвязнем. Он сидел на Володарце за удел в з'езде наставников в той знакомитой Пішалаўскай турме, якая зараз уже заменена больш сучаснай пад Менскам. Таксама і Куб Колас, які сябраваў з Янкам Купалам, гэта класікаў беларускіх літаратуры нельга падзяляць. Гэта таксама і Вільня, і для меня вельмі кепска, што закрыли маленький покойчик, присвяченный Кубу Коласу, в одном из віленскіх музеев. Такая сумная навіна, як і сумная навіна, тое, што скарочена резко колькасць автобусаў паміж Менскам і Вільняй. Это таксама вельмі дрэнна. Але ж спадзяемся на лепшае і прыгадваем классика белорусской литературы другого Мицкевича, який навечно вписал свое имя в спис классиков и мировой, и белорусской литературы. Свой да свайго па свае. Шановные сябры, падтрымайце, калі ласка, YouTube-канал Вячеслава Сівчыка, мой YouTube-канал. Вельмі прашу пашыраць інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Калі ласка, каментуйте, калі ласка, задавайце пытанні, калі ласка, лайкайце. І хто можа, вельмі патрэбна фінансавая дапамога, якую можна аказаць пад першай спасылцай пад гэтым відэо. Будзьма разам, свой да свайго па свайго. 15 жніўня 1972 года был в центре Менску забитый Левон Борозна.
была правокацыя, з'явілась нейкая жанчына, якую трэба было абараняць. Ён кінуўся і абараняць на вуліцы Немезі. Гэтая жанчына знікла, а Баразну забілі ударамі ножа. І гэтая падзея, яшчэ больш суд над забойцамі, ён вымушаны быў, вымысіў рэагаваць беларускую інтэлігенцыю, якая пабачыла в гэтым не нейкі нейшчасны выпадак, што спрабавалі зрабіць савецкія органы, а забойства Габні, выбітнага беларускага дзеяча, які здзейнічаў вельмі цяжкі цёмны перыяд беларускай гісторыі, калі камуністы хацелі знішчыць беларускі народ праз тое, што мусіць быць толькі савецкі народ з рускім языком, натуральна. Бо Левон Баразна, гледзячы то, што мала пражыў, ён паспеў вельмі шмат. Ён быў сапраўды беларускім працаўніком, ён абышоў шмат беларускіх вёскаў, ратуючы беларускую спадчыну, беларускую культуру, паспеў надрукаваць кнігі, паспеў распрацаваць альбомы па беларускаму адзенню, в тым ліку і для тэатраў, зроблена гэта было ім для ансамбляў. Ён таксама вельмі вядомы як баразбіт за культурніцкую спадчыну, таму што менавіта ён і Зенон Пазняк, аўтары знакамітага артыкула, якім абаронена была Неміга, і пасля ўжо толькі в часы Лукашэнкі знішчана было сэрца старого Менска. Заўсёды 15 жніўня рух салідарнасці разам рабіў дэлегацыю да магілы Левона Баразны. Там выступалі выбітнейшыя беларускія мастакі, пісьменнікі, паэты, прадстаўнікі інтэлігенцыі, проста свядомыя беларусы. Бо мы не забыліся пра Левона Баразну. І гэтая памяць, она вельмі важная сёння, бо зараз ідуць вельмі сумныя юбілеі тых беларусаў, якія былі забіты ў 2020 годзе. Хацеў бы нагадаць, што іх было забіта дастаткова шмат, але ж засталіся толькі некалькі прозвішчаў. Трэба аддаць належнае Зенону Пазняку, які, здаецца, адзін з палітыкаў спрабаваў весці в той час спіс забітых беларусаў, тых беларусаў, якіх забілі карнікі Караева. Вы ведаеце, што 10 жніўня быў забіты Александр Тарайковскі. Мы маем яшчэ некалькі прозвішчаў, зараз будуць і далейшыя сумныя юбілеі, пра которые абсалютна нельга дзеля ўратавання нацыі забывацца. Як нельга забывацца і пра тое, што в 72 годзе забілі Левону Баразну. Бо людзі выжывуць толькі калі у них будзе памяць. Нельга дазваляць бандзе перегортваць старонкі нашай гісторыі. Нельга забывацца пра нашых герояў і пакутнікаў. Бо Левон Баразна быў сапраўды вельмі светлым чалавекам, беларусам. І вельмі хацелася, каб его мары аб тым, каб Беларусь была нармальнай краінай, каб беларускі народ меў свабоду, здзейсніліся. Веру, што насуперак всяму калісьці так будзе. Бо жыла, жыве і будзе жыць Беларусь. Жыве Беларусь!